Жылі некалі на беразе прыгожага возера хлопчык Піліпка і яго бацькі. Піліпка на возеры бавіў час, рыбу лавіў. А за возерам у вялікім лесе жыла баба Яга. Кыш! Филиппка, сынок, плыви на пирожок. Съешь пирожок. Ага. Трымай пирожки, Пилипка. Пилипка, плыви на пирожок. Гэта ты мяне клікала, бабуля. Дзіўная нейкая. Бабуля, качаргу забылася. Холодно мне. Зусім хворая бабуля. Што рабіць? Калі захварэеш, трэба маленькавы адвар піць. Так мама казала. Вось так, бабуля. Вось. Трэба лячыцца, бабуля. Да раніцы. Філіпка, выпусти! Уцякай, Філіпка, гэта баба Яга! Яна цябе з'есць! Уцякай! Пилипка, Пилипка. Пилипка! Будешь теперь мне допомагать, а не я тебя съем. Уцякай, Філіпка! Мы ўсё зробім! Мы ім дапаможам! Уцякай! Хату подмел, Пилипка? Падмеў! Муки намолол? Намалоў! А пирожков напек, Пилипка? А? Да! Туда! Частуйся, бабуля. Ось. І гэты хлопчык такі добры, што, напэўна, зусім не смачны. О, Мабыць, вельмі салодкі, падумала варона. З таго часу баба Яга больш не чапала Піліпку.